Ганна Северинец. «Моя школа». Читаю автор. «Моя школа». Ад аўтаркі. Мушу папярэдзіць маіх шаноўных чытачоў. Перад вамі не ўспаміны, не настаўніцкі дзённік, не блог у Фэйсбуку, а мастацкі твор з усімі адпаведнымі атрыбутамі і, найперш, мастацкай выдумкай. Героі, сітуацыі, падзеі, школы і горад у гэтай кнізе альбо прыдуманыя, альбо моцна пераасэнсаваныя мной з падгледжанага ў жыцці. Таму прашу мець на ўвазе, амаль усе імёны ў кнізе «Мая школа» несапраўдныя, усе супадзенні выпадковыя. Соф'я. Калі ты хочаш прыдумаць школу, спачатку трэба прыдумаць дырэктара. Любая школа пачынаецца з дырэктара, ім і сканчаецца. Змяняецца дырэктар, змяняецца і школа. Нездарма у школьных калектывах адзіным існым вымярэннем школьнай гісторыі з'яўляецца падзел на эпохі дырэктарства таго ці іншага кіраўніка. Гэта было пры Яблонскім. А памятаеш, тады яшчэ была Мураўская. І гэтак далей. Мяняюцца ўлады, міністры, рэжымы, а школа мяняецца толькі тады, калі мяняецца яе дырэктар. І я б прыдумала не дырэктара, а дырэктарку. І, напрыклад, яе б звалі Соф'я. А тады б я прыдумала для яе і школу. Маёй Соф'і лепш за ўсё падыдзе школа ў невялікім мястэчку. Няхай оно завецца Чарэпіты. Гэта будзе такое звычайнае беларускае мястэчка, няхай сабе гарадок, станцыя чыгункі, пошта, бальніца, якія-небудзь 3 нязначныя заводзікі. Школа там адна, а гэта значыць, што мая Соф'я будзе там сапраўды заўважнай і важнай асобай. Зараз я вам пра яе крыху раскажу. Дырэктарку нашу і дзеці, і дарослыя завуць Соф'я Нашатыр. Гэтая мянушка нарадзілася ў тыя легендарныя часы, калі Соф'я Паўлаўна Вішнеўская была яшчэ простай матэматыцай, класнай кіраўнічкай 10 В, таго самага, адкуль пайшоў сённяшні наш чарэпіцкі мэр Міхась Рыгоравіч Падгайскі, сцэнарыст «Сватоў і дзембялёў» Лёша Шваркоў, колішні чэмпіён Еўропы па тайскім боксе Віталь Майсеня і саліст. Sample complete. Ready to continue?